Супрацоўніцтва без межаў. Старшыня Віцебскага аблвыканкама Александр Суботин сустрэўся з дэлегацыяй правінцыі Дзяньси на чале з віцэ-губернатарам урада. Рэгіён багаты падземнымі радовішчамі карысных выкапняў і ўваходзіць у першую тройку правінцый Китая па забяспечанасці мінеральнымі рэсурсамі. Кантакты паміж нашымі рэгіёнамі развіваюцца з 2017 года. Падчас чарговай сустрэчы абмеркавалі перспектывы ўзаемадзеяння. Віцебская вобласць зацікаўлена ў развіцці гандлёва-эканамічнага супрацоўніцтва, у тым ліку лічбавізацыі эканомікі, пастаўках сыравінных кампанентаў і паўфабрыкатаў. Паўночны рэгіён прапануе стварыць сумесныя прадпрыемствы па перапрацоўцы мясной прадукцыі, вытворчасці малочных вырабаў з сыроваткі, сухога яечнага парашку, будаўніцтве энергазберагальных цяплічных комплексаў, стварэнне беспілотнай сельскагаспадарчай тэхнікі. Падпісана сумесная дарожная карта абмену і супрацоўніцтва на бліжэйшыя некалькі гадоў. Сегодня дорожная карта, которая состоит из конкретных мероприятий в части развития двух регионов, в основном предусматривает комплексные подходы по сотрудничеству с провинцией Дзяньси. Это как сфера образования, подготовка кадров, в том числе для отраслей цифровизации и коммуникации. Сегодня идет речь, обсуждаются вопросы, в том числе создание на нашем логистическом пути «Один пояс, один путь», который проходит как через провинцию Дзяньси, так и через Витебскую область, некого мебельного хаба по производству мебели. И нам интересно поставлять наши льняные ткани и производить одежду в провинции Дзяньси именно из нашего белорусского льна. Сегодня это лидирующая провинция в Китае, которая производит медицинское оборудование. И именно эти компетенции в части медицинского оборудования интересны и нам. Прадпрыемствы Віцебскай вобласці маюць трывалыя гандлёвыя сувязі з кампаніямі правінцыі Дзяньси. Акрамя таго, супрацоўнічаюць універсітэты і установы сярэдняй адукацыі. Віцебская вобласць зацікаўлена ў далейшым паглыбленні ўзаемадзеяння ў галіне аховы здароўя, развіцці кантактаў у культурнай і турыстычнай сферах.